У 2022 годзе спаўнілася 70 год, як адкрыўся Слуцкі краязнаўчы музей. Шмат цікавага з'явілася ў абноўленай экспазіцыі. А нядаўна ураджэнец Слуцка Міхаіл Кунік перадаў музею фотакамеру пачатку 20-га стагоддзя і венскі стул тых жа часоў. Гэтыя экспанаты цудоўна ўпісаліся ў прыгожую гістарычную фотазону музея. Куток прысвечаны знакамітаму слуцкаму фатографу Саміру Юхніну, фотамастаку, спадчына якога ўвайшла ў энцыклапедыю еўрапейскай фатаграфіі. Фотаатэлье Юхніна на вуліцы Садовай у Слуцку было папулярным у гараджан, асабліва пасля таго, як у 1907 годзе яго фатаграфіі былі ўдастоены залатога медаля на выставе ў бельгійскім Антверпене і пахвальнага водгуку на сельскагаспадарчай выставе ў Слуцку ў 1908 годзе. Ён адкрыў адзін з першых у нас фотасалонаў і знакаміты тым, што ён не толькі фатаграфаваў нашых предкаў, у городе Слуцку, в новокольных вёсках, куда он выезжал с таким вот штативом, с таким фотоаппаратом, и робил, потом проявлял, закреплял здымки, размещал их вот так, как мы сделали, высушивал. Потом на паспорту, на толстом кордоне наклеивал вот эти здымки. Зворотная сторона фотоздымка надрукована. Фотограф Самир Юхнин, золотой медаль Антверпен 1907 год. И мы еще сделали рамку, на которой вы бачите, здымки меняются, какие он робил не только в своей студии на Садовой 2, а так само он робил их, фотографовал наши церкви, монастыри, синагоги, гимназии, мостики наши знакомитые, и продавал эти здымки у таких невеликих альбомчиках по 20 здымков. Яго паштовыя картачкі ў тым ліку з відамі Слуцка былі папулярныя, і гэта давала даход і магчымасць ствараць новыя цікавыя работы. Але творчасць была перапынена арыштам за кантрабанду, як напісана ў дакументах. Ён быў арыштаваны ў 26-м годзе, прыдавлена яму было абвінавачванне ў кантрабандзе. Проявители, закрепители фотобумаги, и он был сослан в центр советской державы, тогда уже советская держава. На жаль, он не вернулся сюда, и до нас только вертаются его здымки. Юхніна выслали со Слуцка на 3 года с пэўнымі абмежаваннями. Ён выбрал город Уладзімір. На жаль, про его дальнейший лёс ничего не вядома. Самая великая, напэўна, у краіне коллекция работ Саміра Юхніна, 28 авторских фотоздымков и 35 паштовок, заховывается у Национальном музее истории и культуры Беларуси. В 2019 году у Национальном историчном музее Беларуси отбылася выставка фото Саміра Юхніна. На ёй были представлены и особистые речи майстра, якія были перададзены из Москвы, дякуючы публікацыі на сайте «Наследзе Слуцкага края». Дакрануцца да творчасці знакамітага фотамастака можна і ў нашым музеі. Мы вельмі ўдзячны нашым жыхарам горада, нашым гасцям. Асабіста я выражаю ўдзячнасць нашым настаўнікам, якія кожны дзень па некалькі груп нашых вучняў школ Слуцкага района і города Слуцка приводять нам на экскурсии в разных направках в краязнаўчы музей, и мы им дозволяем в этом фотозоне сфотографоваться на стулах первой половины 20-го стагоддзя або на новоделу, и они отчувают себе, как в фотостудии Саміра Юхніна. И у нас вот есть специальный день, когда мы проводим, у нас селфи. Так само это один из таких судовных мест у нашей музея, где можно робить селфи. Так что я запрошаю наших жихаров Слуцчины и наших гостей в любой день, окромя понеделка, наведывать наш Слуцкий краязнаўчы музей разом со своими семьями, соседями, и побывать в нашем музее, оценить работу, якую зрабіў калектыў нашого музея разом з мінскім мастацкім камбінатам пры афармленні нашай экспазіцыі.